Якая пригожа картинка. Добрий вечір, сябри. Привітання, топа. Буслик, салют. Дівчинки і хлопчики, привітання. Ну, топочка, дітська калка, ти ж її виправив, правда? Ручки проробив? А? Що? Скакалка. Скакалка? Угу. Яка скакалка? Ну, звичайна, зламана. Ні, не поправив, пробач. Як? Ти ж обіцяв. Я сябрам сказав, що вони можуть на мене розлічувати. Де вона? Дедкуль, я ведаю. Не бачу. У нас завтра спаборництво. Ми наладить естафету збираємося. Таня м'ячик принесе, Ваня кеглі, а я скакалку повинен був. Ой, ну что я могу сказать? Ну, не поспел я ее занять. И все тут. Але ж ты казал, что обовязково зробишь. Я ж различивал на тебе. Буслик, я был занятый. И чим цікаво? Ну, чим? Ну, шмат чим. О, книжку читал. Не мог оторваться. Ось я. Ну, а потім мені покликав сябр допомогчи йому паперові кораблики зробити і паличці пустити. Ну, не мог же я йому одмою. А я, значить, тобі не сябр. Чому? Сябр? Ага, чому тоді ти когось виручаєш, а мені ні? Ну, Буслик, ну загулявся, я забився. Ну, кожен може забитися. Ех, топа. Я тепер за тебе усіх підведу. Не ведаю, що робити. Як же естафет без скакалки? Ой, ну, пробач. Салют усім сябрам калиханки. Добрий вечір, Нестор. Прилетай. Так, что у вас тут отбылося? Буслик, ты чему плачешь? А ты, Топа, что ты там нос повесил? Топа меня подвел. Не хотел я. Обещал поправить скакалку и не зробил. Да я еще и сгубил я ее. Да я ж сказал, ну забылся. Ну что тут такого? Ай, а то, что я покрылся, все, побегу в свой покойчик. Каб ніхто мені не бачив, як я плачу. Буслічок, чекай! Ех, топа, няўжо гэта праўда? Ты што, паабяцаў і не зрабіў? Так, але я не спецыяльна. Як гэта? Растлумач. Добра, толькі табе і гледачам. Давай. Па сакрэце. Я просто... Я не умею выправляць скакалкі. Ну... Сам подумай, як я могу зробить тое, чого не умею? Ну, сапраўды. Але ж чаму тады абяцаць? Просто мне вельмі хацелася, каб мяне ўсе паважалі. З чаго? Калі ўсё умееш, цябе ж паважаюць, так? Так, але роўна да той пары, пакуль не зразумеюць, праўда гэта ці не. Ну, пра гэта я тады не думаў. Просто хацелася, каб усе лічылі, што я такі майстар, ну, проста на ўсе лапы. І каб за гэтага ў мяне з'явілася шмат сябру. Ну, як? З'явілася? Эх, нават Буслік перастаў са мной сябраваць. Бо зразумеў, што ты ўсяго толькі хваліўся і падвёў і яго, і ўсіх ягоных сяброў. Ну, так. Эх, выходзіць... Я дарэмна абяцаў? Дарэмна. Ніколі не трэба абяцаць, калі разумееш, што не можаш гэтага зрабіць. Лепей адмовіцца адразу. Гэта я ўжо зразумеў. А калі ўсё ж паабяцаў? Тады старайся і зрабі, бо сябры на цябе спадзяюцца. Вось табе б спадабалася б, каб хтосьці цябе так падвёў. Ну, не. Нікому не падабаецца. Нестор, я вельмі хачу выправіцца і выканаць абяцанне. Навучыш мяне скакалку паправіць. Добра, дзе яна? Да вон там, я яе схаваў. А, бачу. Ой, бо сорамна. Тут яшчэ і схлусіў. Зразумела, гэта ўсё будзе табе навукай. Так, о, тут справы на хвіліну. Праўда? Вядома, вось так, глядзі. Вось так. І ўсё, вось, бачыш? Ўсё зроблена. Так.
ты! Скакалка да эстафеты готовая. Я на як новенькая. Оказывается, это так легко. Вядома, коли ведать, як зрабить. А я уже научился. Малайчина, коли что, звертайся. И боли даремно не хвалися. Не буду. Ну что, кличем буслика? Кличем. Буслик, ходи сюда. Не пойду. Я на тебе все еще крыжища топа. Бусличак, ну-ка, не ласка, мы все выправили. Вот сам погляди. Ой, что выправили? Скакалку. Так. Так, вот я на. Теперь ваша эстафета отбудется. Ура! Опа! Все добро, дякую вам. Дякую, я так рады, так рады. Бусличак, не пробачь мне, ну сам ведаешь за что. Пробачаю. Здорово! А нас на споборництвы запросишь, як прихильников? Я дома. Приходьте завтра после сняданка на дитячую пляцовку у наш дворик. А мне можно? Обовязково. Дякую. Особливо тобе, Нестор, за допомогу. Коли ласка. А что у вас тут отбылося? Буслик, не звертай уваги. Скажи, лепей, ты хочешь зараз мультфильм поглядеть? Что за пытание? Я дома хочу. И мы так само. Правда, Нестор? Правда. Глядим. Эх. А зараз хученько спать, бо завтра у нас эстафета. Не забылися? Не забылися. Першими прийдем і будем за тебе грамчий за усіх болець. Так, ну все, розвітуємося з глядачами. До побачення, дівчинки і хлопчики. Бувайте, сябри! І цікавих пригод у снах. Добраноч! Другий день, теплий день, отпливає за Блоки, синий тень, сонный тень, отползает в кут далекий, сбили зайки все в ряды, смокли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай.